За плячыма кожнага вялікага мужчыны стаіць вялікая жанчына. Для Кастуся Каліноўскага ёй стала Марыя Ямант. Марыя Ямант нарадзілася ў 1842 годзе ў Вільні. Бацька Марыі, Тадевуш Ямант, надворны саветнік з вышэйшай юрыдычнай адукацыяй. Ён узначальваў адміністрацыю маёнткаў князя Петра Сайн-Вітгенштайна. З вялікай сям'і Ямантаў на хвіліначку 7 дзяцей. У паўстанцкай справе вызначыліся яшчэ 2 таварышы: верны паплечнік Каліноўскага Юзаф Ямант і мемуарыстка Людвіка Ямант, дзякуючы якой свет і даведаўся пра стасункі Марыі і Кастуся. Марыя атрымала добрую хатнюю адукацыю. Пасля скончыла прыватны віленскі пансіён, дзе выкладчыкам быў вядомы педагог Александр Здановіч. Маладая адукаваная патрыётка, знаўца гісторыі, літаратуры і некалькіх замежных моваў, бадай што спартсменка, камсамолка, красавіца. Як у такую не закахацца? Вось і Каліноўскі не вытрымаў. Знакавае знаёмства адбылося ў 1861 годзе, дзякуючы брату Марыі Юзафу. Зоркі сышліся, позіркі сустрэліся, а мур патрапіў куды трэба. І гэта была не проста хімія. Марыю і Кастуся аб'ядноўвалі вышэйшыя сілы і мэты, ідэалы нацыянальна-вызваленчай барацьбы і мары пра сапраўднае шчасце свайго народа. Праўдзівае каханне не патрабуе доўгіх праверак, таму ўжо на мяжы 1861-62 гадоў суджаныя заручыліся. Пазней Каліноўскі з-пад варты напіша любай славуты верш «Марыська Чарнаброва, галубка моя». Планы Каліноўскага застацца побач з каханай у Вільні былі жорстка парушаны рэзалюцыяй пра адсутнасць вакансій. Уладкавацца на працу не ўдалося, і ён паехаў у Гродзенскую губерню да бацькоў. Расстанне толькі ўзмацняла пачуцце. Кастусь выкарыстоўваў кожную магчымасць наведацца да Марыі, тым больш, што на кватэры Ямантаў знаходзілася адна з галоўных канспіратыўных явак Каліноўскага. У часы расстання Марыя, не хаваючы тугі, ліставала каханаму. Пара магла ажаніцца, завесці сям'ю і да глыбокай старасці спакойна выхоўваць дзяцей ды ўнукаў, але простае шчасце – гэта не пра іх. У канцы студзеня 1863 года ў Польшы выбухнула паўстанне. Тут ужо стала зусім не да шлюбу. Зрэшты, нават у самых цяжкіх абставінах Марыя заўзята падтрымлівае Кастуся. Разам з сёстрамі яна арганізоўвае жаночы камітэт, дзе займаецца зборам сродкаў для сем'яў паўстанцаў, перадае ў астрогі палонным ежу, бялізну, тытунь. На пачатку 1864 года адбываецца чарговае і апошняе выпрабаванне для Марыі і Кастуся – арышт. Аднойчы раніцай я была разбуджана весткай, што ноччу зграя жандармаў нечакана з'явілася ў доме маіх бацькоў і пасля пільнага вобыску ўсіх, хто быў там, пачынаючы ад брата Юзафа, арыштавалі, а дома печаталі. Забралі бацьку і маці, людзей паджылых, вядомых і паважаных у горадзе, 3 сястры, Марыю, Алену і схаластыку, яшчэ непаўнагадовую, а таксама служанку Карусю. Жорсткая іронія лёсу. Каханых пасадзілі за краты ў суседнія будынкі. Каліноўскага ў былы дамініканскі кляштар, а Марыю ў былы кляштар місіянераў. Паміж імі быў невялічкі турэмны двор, але магчымасці пераадолець яго закаханыя не мелі. Адзінае, што сагравала сэрца нарачоных, цёплыя словы на паперках. Цётка Марыі, Ядвіга Макрыцкая, змагла наладзіць ліставанне паміж Марыяй і Кастусём. Дзякуючы ёй удалося перадаць на волю і знакамітыя лісты з-пад шыбеніцы. 22 сакавіка 1864 года Кастусь Каліноўскі быў павешаны. Марыю Ямант чакаў іншы лёс. Яе разам з бацькамі і сястрой Аленай выслалі ў Табольск. Толькі праз 10 гадоў, каля 1874 яна вярнулася ў Варшаву. Ужо на схіле жыцця Марыя пабралася шлюбам з былым паўстанцам Войцахам Дмахоўскім, удзельнікам нацыянальна-вызваленчага руху Генрыха Дмахоўскага. 3 верасня 1908 года Марыя Ямант пайшла з жыцця. Яе пахавалі на паванскоўскіх могілках у Варшаве. Доўгі час месца пахавання заставалася невядомым. Толькі ў лютым 2008 года яно было адшукана арганізацыяй «Беларуская нацыянальная памяць».